Яшчэ раз усім прывітанне, гэта YouTube-канал Еўрарадыё. Мяне завуць Маша Калеснікава. Сёння ў нас такі незвычайна позні эфір, але вельмі чаканы, таму што з намі на сувязі палізняволеная Паліна Шарэнда-Панасюк. Паліна, вітаю вас на волі і ў бяспецы. Дзякуй вялікі, я таксама ўсіх вітаю, усіх рада бачыць. Як вы ўвогуле адаптуецеся цяпер вось у гэтым новым жыцці на волі, так? Наколькі складана гэта пасля 4 гадоў зняволення быць гаспадаром свайго жыцця? Гэта адначасова вельмі складана і адначасова і не складана, таму што ты у гэтых жудасных умовах ты проста я не дазваляла сабе забыцца, як жыць гэтым звычайным жыццём, то бок у мяне перад вачыма, у мяне ва ўяўленні заставалася гэта вось. Я не збіралася адаптавацца да тога жыцця, якое было там. Унутры я захоўвала як бы нармальнае стаўленне да жыцця, да таго, як трэба жыць нармальным вольным жыццём. І вось, канешне, вось такі як бы рэзкі пераход, толькі што я была там, і было невядома, выйду я ці не выйду, і вось я ўжо тут, я ўсё ж такі выйшла, вельмі ўзнёслыя пачуцці, і як бы і рада я ўсё бачыць, дрэвы, птушкі, і хадзіць нязмушана, зняволена сярод вольных людзей, і бачыць, што жыццё, яно працягваецца насамрэч, бо там, калі ты знаходзішся, здаецца, што ўсё вось, усё жыццё, яно засяродзілася менавіта на гэтай невялічкай тэрыторыі, а там, можа, і няма ніякага жыцця, можа, гэта ўсё было наша уяўленне, вось такое часам здаецца, але ўсё добра, ўсё прыйшло ўжо ў норму. Ці атрымліваецца ўжо наладзіць стасункі з дзецьмі, ці ўспомнілі яны вас? Ну, я разумею, што старэйшы хлопчык ужо падлетак, а вось з маленькім, мне падаецца, што гэта было вельмі складана, вось перажываць гэты момант з дзецьмі. Так, безумоўна, што малодшаму сыну гэта складана, таму што калі мяне забралі ў палон, яму было, яму яшчэ не было 5 год. І канешне, у сілу гэтых абставін, у сілу ўзросту, безумоўна, што маму ён патроху забываў, мама як бы знікла з ягонага жыцця, але зараз патроху як бы стасункі ўжо наладжваюцца, ён ужо кажа «мама», яшчэ не так, як бы не ідзе на такі блізкі кантакт, але ўжо для мяне ўжо дасягненне, што ён ужо кажа «мама». Нас сапраўды. І я не чакаю, што там адразу ўсё наладзіцца. Я думаю, што месяц-два і ўсё будзе добра. Ці адчуваеце вы віну перад сваімі дзецьмі, што вось так, хоць не па сваёй волі, але давялося іх пакінуць? Гэта ніякая не віна, не вінаваты ні я, ні дзеці, гэта сіла абставінаў. Гэта трэба разумець, да гэтага трэба быць гатовым. У турме у вас вельмі пагоршылася здароўе. Ці атрымалася ўжо там патрапіць да лекараў, можа быць, нейкія кансультацыі вось правесці? Гэта не турма. Беларусы, якія апынуліся, гэта проста плен, гэта палон, гэта закладніцтва. Турма гэта проста геаграфічная кропка, у якой нас трымалі, таму што ў іншых краінах, там, прабачце, Пінашэт трымаў сваіх закладнікаў на стадыёнах, дзесьці там яшчэ ў іншых месцах трымалі закладнікаў. Беларусі склаліся абставіны так, што палітычныя закладнікі Лукашэнкі трымаюцца ў гэтых турмах, бо там ужо зроблены адмысловы рэжым, які дапамагае проста знішчыць людзей. Вось таму ніколі гэтае месца, свой час, які я правяла там, я ніколі не атаясамлівала, што гэта я знаходжуся ў турме. Я знаходжуся ў палоне. І, адпаведна, у мяне было цвёрдае стаўленне да гэтага і адпаведныя паводзіны. Паліна, праваабаронцы пісалі, і вы вось учора на прэс-канферэнцыі пацвердзілі, што да вас ужывалася так званая карная псіхіятрыя, так? Гэта даволі закрытая тэма ў Беларусі, і мы мала ведаем пра тое, што адбываецца з палітычнымі зняволенымі ў псіханевралагічных дыспансерах. Вы можаце распавесці хаця б крыху, як гэта выглядае? У гэтых дыспансерах я скажу так, што гэта не першы раз, калі гэта карная псіхіятрыя ўжываецца гэтым рэжымам у стасунку да
праціўнікаў ідэалагічных там ці яшчэ якіх. Таму што, напрыклад, там все дзверы спісаныя, там жыве Беларусь, анархісты, там гэта ўвогуле яшчэ пачатак канец 90-х і бачна там даты стаяць там 2005, там ці яшчэ 2006 год. Гэта можа быць не было так відавочна, так нахабна, як гэта зробіцца зараз. Зноў жа гэты рэжым ён не выдумаў нічога новага. Карная псіхіятрыя гэта ужывалася ў Савецкім Саюзе, а паколькі Лукашенко сказаў, што мы захаваем усё добрае ад Савецкага Саюза, адпаведна карную псіхіятрыю ён бачыць як добрым. То бок чалавек быць нелаяльным да гэтага рэжыму, не захапляцца гэтым рэжымам, не дэманстраваць яму сваю пакорнасць, любоў, там, абагаўленне гэтага ўсяго, рэжым прыраўноўвае ўвогуле ўжо да паталогіі. То есть наколькі паталогія гэтага рэжыма дайшла да таго, што нахабства, кожны чалавек мае права на свой погляд, як бы гэта ні было. Іншы погляд прыраўнаць да паталогіі. Ну, гэта ўжо злачынства супраць чалавечнасці. Вы таксама ўчора... Таму сорам проста і ганьба тым людзям, якія гэтым займаюцца ў гэтай псіхіятрыі карнай, што яны на гэта пагаджаюцца. Вы ўчора распавядалі яшчэ пра так званую вось пра гэта пагадненне з КДБ, так, якое прымушаюць падпісаць палітвязняў. Яшчэ 15 гадоў таму вось мы памятаем, што пра гэта расказваў, здаецца, Алесь Михалевіч, што яго выпусцілі менавіта праз пагадненне. Ён тады сабраў журналістаў і, як і вы, вось пра гэта ўсё публічна расказаў. Вось як выглядала вось гэтая дамова з вамі ў КДБ, так? Пра што прасілі вас? У чым заключалася б ваша місія, напрыклад, калі б вы пагадзіліся на супрацу? Ну, гэта не была дамова, гэта быў ультыматум, чтобы меня просто ставілі перад фактам, што вы падпісваеце гэтыя паперы. Вы зрабілі тое, і наступны этап вы просто падпісваеце гэтыя паперы. Не належала так. Вы падпісваеце гэтыя паперы, все, гэта ультыматум. Адпаведна, ты разумееш, што калі ты гэтыя паперы не падпішаш, усё будзе адкатана назад. Чалавеку не пакідаецца выбара. Але нейкага задання, напрыклад, вам не было дадзена? Яны не паспелі. Не паспелі, так, яны не паспелі. Я просто не давала ім такога шанса, каб яшчэ так глыбока я не збіралася, так бы мовіць, заходзіць у гэтым. Вось. У беларускім грамадстве цяпер вельмі частка абмяркоўваецца тэма этычнасці перамоваў з рэжымам Лукашэнкі, так, і ёсць таксама спрэчкі пра тое, што ці чуюць палітвязні там у турмах за кратамі галасы з волі, якія нібыта заклікаюць да гэтых перамоваў з рэжымаў, альбо, напрыклад, заклікаюць не ісці і не пісаць гэтыя пра памілаванне, карацей, не прасіць памілавання ў Лукашэнкі, так? Вось, а як на самой справе? Ці даходзяць вось гэтыя галасы з волі туды да палізняволеных? Галасы з волі, калі даходзяць, то альбо ў вельмі скажоным выглядзе, альбо не даходзяць увогуле. Вы разумееце, што палізняволеных трымаюцца ў суцэльным вакууме інфармацыйным. Чалавек абазнаны ўжо ў палітыцы, безумоўна, што ён можа здагадвацца, які там ты ці іншыя працэсы адбываюцца, і безумоўна, што вось гэтае памілаванне, зноў жа, гэта не ноу-хау 20-25 гадоў. Гэта было ў 2010 годзе, я думаю, што гэта было нашмат раней. Маючы такі досвед, што рэжым набірае закладнікаў, і пачынай імі гандлявацца, колькі можна наступаць на адны і тыя ж граблі. Мы ходзім проста па зачараваным коле. Мая думка, што гэта ні ў якім разе не этычна, бо тыя людзі, якія адмаўляюць падпісання памілавання, канешне, яны разумеюць, што калі б яны адразу падпісалі, мажліва б яны выйшлі, как гэта было у 22-м годзе. Я ведаю, што людзі пісалі, іх адпускалі. Але чалавек
які выйшаў на плошчу, ён выйшаў за ідэалы. І для нас, для мяне, там, для Вольгі Маёравай, для Вікторыі Кульшы падпісанне гэтых паміловак, напрыклад, безумоўна, гэта з'яўляецца як бы здрадай сваім ідэалам. То бок, а навошта мы тады выходзілі? Ці гатовы мы штосьці ахвяраваць дзеля Беларусі? Няўжо нас так лёгка, няўжо мы такія слабыя, няўжо нас так лёгка зламаць? Вось, і тыя людзі, якія знаходзяцца зараз у Зарэччы, гэта людзі, якія гатовы ісці да канца за свае ідэалы. І для іх вось гэтыя перамовы, што давайце даруем Лукашэнку, давайце пойдзем на нейкія саступкі, для іх гэта будзе яшчэ больш балюча, чымся тое, што яны падпішуць, напрыклад, гэтыя памілоўкі. Вы мусіце разумець, што ёсць пэўныя межы. Не першы раз гэта сітуацыя з закладнікамі. Колькі можна, гэтае глупствам займацца. Трэба зразумець, што рэжым прызвычаюцца за такой сітуацыі. Нешта адбываецца, набіраецца закладнікі і пачынаецца гэты гандаль. Раз яны ідуць нам на саступкі, значыць, мы моцныя, а яны слабыя. Таму што слабыя ідуць на саступкі. Слабыя, значыць, нас можна... Мы слабыя з боку гледжання гэты рэжым, таму што мы гатовы ісці на саступкі. На якія саступкі пайшоў Лукашенко? Што ён зрабіў? У нас правялі нармальныя звычайныя выбары, а не гэты чарговы фарс. Значыць, 30-м годзе зноў паўторыцца сітуацыя. Колькі можна? Проста гэта ўжо, ведаеце, глупства. З майго пункту гледжання і глупства, і саманепавага і да саміх сабе, і да тых людзей, якія трымаюцца 4 гады ў жудасных умовах. Для іх вось гэтыя паводзіны, давайце дамаўляцца з Лукою, сапраўды гэта ўспрымаецца як здрада. Мы пакутвалі, а атрымліваецца, вось мы дарэмна пакутвалі. Мы ж маглі выйсці адразу падпісаўшы, але мы пакутуем, таму што мы хочам ісці да канца. Мы ахвяруем сабою для таго, каб даціснуць гэты рэжым. Вось гэта трэба разумець. Але ёсць частка тых, хто хоча выйсці на волю, хто не гатовы да такой самаахвярнасці. І яны акурат выступаюць за кампрамісы, за пошукі гэтых самых кампрамісаў і за перамовы. Я ведаю, што ёсць такія таксама людзі за кратамі. Індывідуальны выбар кожнага, як паступаць у гэтай сітуацыі. Чалавек мае права падпісаць гэта, але чалавек мае права і не падпісаць. І таму не трэба, я лічу, што гэта вельмі дрэнна, што людзі, якія трымаюцца, якія адмаўляюцца ісці на саступкі рэжыму, яны аказваюцца, проста выстаўляюцца нейкімі там, як гэта назваць, упёртымі дурнямі проста. Атрымліваецца, што гэтыя мудрыя, яны падпісалі, яны выйшлі. А вось гэтыя ці ім там падабаецца, ці што, вось яны сядзяць, і хай сядзяць тады. А мы хітрыя, мы выйшлі. То есть такой пазіцыі ствараць з тых людзей, якія трымаюцца, ствараць з іх нейкіх недаомкаў, я лічу, недапушчальна. Трэба паважаць і пазіцыю гэтых людзей. Разумець, чаму яны гэта робяць. Пагатоў сітуацыя, гэта зноў не першая і не другі, нават не трэці раз паўтараецца. Паліна, вы выступаеце за ўзмацненне санкцый супраць Беларусі, за тое, каб былі ўведзеныя санкцыі акурат за палітвязняў. Я запярэчу гэтаму. Я выступаю не за ўзмацненне санкцый супраць Беларусі, а за ўзмацненне санкцый супраць рэжыму. Супраць рэжыму. Гэта трэба правесці дакладную выразную лінію не супраць Беларусі, не супраць беларускага народу, а менавіта супраць рэжыму. Натуральна, супраць рэжыму за тое, каб была эканамічная блакада для беларускага рэжыму, так? І вось... Ён не беларускі рэжым, гэта не беларускі рэжым. Гэта рэжым, марыянеткавы рэжым з Масквы. Гэта акупацыйная адміністрацыя. І я выступаю за тое,
каб гэтая акупацыйная адміністрацыя не пачувалася вальготна і комфортна ў Беларусі. У нас ёсць пытанні нашых гледачоў, вось яны прама цяпер іх задаюць. Пры ўсёй павазе, чаму Паліна не думае, што санкцыі зробяць з Беларусі Іран? Беднае ізаляванае насельніцтва, рэжым там жыве пад санкцыямі ўжо 40 з большым гадоў. Вось гэта такі каментар прыйшоў. Яшчэ раз, калі ласка. Прыйшоў каментар, значыцца, пры ўсёй павазе, чаму Паліна не думае, што санкцыі зробяць з Беларусі Іран? Беднае ізаляванае насельніцтва, рэжым там жыве пад санкцыямі ўжо 40 з плюсікам гадоў. Таму што Іран у нас створаны ўжо ў 94 годзе. Я просто не хачу, каб Беларусь дайшла да стану Паўночнай Карэі. А Іран у нас ўжо з 94 году. Калі б не было санкцый, у нас бы была ўжо Паўночная Карэя адразу. Толькі дзякуючы санкцыям. Я думаю, што мы яшчэ не дайшлі да гэтага этапу. Яшчэ каментар. Як Паліна ставіцца да Зянона Пазняка і да вольнай Беларусі, таму што Пазняк асабіста прасіў у Лукашэнкі за яе вызваленне, і ён супраць санкцый да рэжыму, калі Паліна ў той жа час выступае за самыя жорсткія санкцыі. Ну, зноў жа я паўтару гэты адказ, які я паўтарыла ўжо на прэс-канферэнцыі. А ніякім чынам заявы Пазняка не ўспрымаецца рэжымам. А ніякім чынам. Яны могуць выкарыстоўвацца ў прапагандысцкіх мэтах. Калі спадар Пазняк выступае, то чаму ён не вяртаецца ў Беларусь? Няхай ён вяртаецца ў Беларусь, няхай сустракаецца з Лукашэнкам. Ну, моя такая прапанова. Калі ў Беларусі ўсё окей, няхай асабіста адпраўляецца ў Беларусь. Яшчэ пытанне... Чалавек разумее, што такое Лукашенко і што такое... і што это азначае вярнуцца ў Беларусь для яго асабіста. Яшчэ пытанне, што для вас стала самым шакуючым у першыя дні эміграцыі? Можа быць, вось якая навіна вас дагнала пасля пакут у Беларусі? Шакуючым для мяне стала менавіта тое, што 4 гады ў Беларусі санкцыі, якія, не санкцыі, а рэпрэсіі, якія ўжо дасягнулі сталінскага размаху і маштабу. Это ў цэнтры Европы просто ўжо квітнее гэты тэрор, гэты генацыд. І вось за гэты тэрор, за гэты генацыд беларусаў рэжым не пацярпеў. Нема санкцыяў, разумееце? Прабачце мяне, калі скажем так, на складах у ГП «Зарэчча» стаяць штабеля скрыняў з-пад польскіх яблак ураджаю 22-23 году, аб якім вызваленні палітвязняў, аб якім вызваленні таго ж пачобыта можна казаць. Паліна, чаму вы думаеце, што менавіта ціск працуе, так? Калі вы 4 гады былі вось у гэтым рэжыме інкамунікада, ці дастаткова ў вас інфармацыі ўсё ж, каб рабіць такія высновы? Я базуюся на сваім досведзе, бо я была сведкам таго, як гэта адбывалася ў 2010 і гэтак далей. То бок я не бачу нічога новага у гэтай сітуацыі, якая зараз. На жаль, сітуацыя паўтараецца зноў і зноў і зноў. Ці паспелі вы крыху азнаёміцца з гэтым палітычным раскладам, з раскладам палітычных сіл, якія цяпер ёсць у эміграцыі, так? І якой для вас бачыцца палітыка адносна Беларусі вось тут, у Вільні? Не, я яшчэ так не паспела грунтоўна азнаёміцца, я толькі адзіна, што я паспяваю даведацца, што той ці той чалавек альбо ў Беларусі за кратамі, альбо ён на волі. Такога раскладу сіл яшчэ не паспела просто. І мне не хочацца, каб гэта быў расклад сілаў, каб гэта былі нейкія групоўкі. Безумоўна, што ў палітыцы не могуць все думаць аднолькава, яны непазбежныя гэтыя групоўкі. Але у нас зараз сітуацыя надзвычайная. І наша мэта, каб мы ўсе былі разам. Бо мэта наша адна, гэта вольная Беларусь. Ні грошы там, ні пасады,
Гэта будзе ўсё пасля. Зараз асноўная наша мэта – гэта дасягнуць вольнай дэмакратычнай Беларусі, незалежнай Беларусі. А вы сабе уяўляеце, як гэта можна зрабіць? З чаго, ну, можа быць, сёння трэба пачаць, каб усё ж гэта здзейснілася? Пачынаць трэба з сябе. Па-першае, трэба мець цвёрдую маральную пазіцыю. Не разменьвацца з гэтымі перамовы там з Лукашэнкам, яшчэ саступаем тое, ахвяруем тым. На маю думку, гэтага нельга рабіць, бо гэта пытанне прынцыповае. Мы бачым, што рэжым гэтым гуляецца 30 год. 30 год ён існуе, і шмат у чым гэта наша віна, наша ганьба, што мы паслядоўна проста не дзейнічаем. Мы то саступаем, тым паказваем некую сваю слабасць. Мы можам стаць моцнымі. Канешне, гэта падтрымка незалежных СМІ. У першую чаргу тых, хто гатовы даносіць да беларусаў праўдзівую інфармацыю, што адбываецца. СМІ, якія таксама не ідуць на саступкі нейкі там і нашым, і вашым, няма там чорнага і белага, ёсць шэрыя там і гэтак далей, і гэтак далей. Яшчэ пытанне. Вітаю на волі. Спадарыня Паліна, ці ёсць у вас палітычныя планы? З кім бы вы хацелі рухацца далей? Хаця мо яшчэ рана пра гэта, аднаўляйцеся. Дзякуй. Дзякуй за гэтае вітанне на волі. Яны вельмі кранальныя, вельмі чаканыя і ад гэтага яшчэ больш кранальныя. Я буду рухацца і працаваць з тымі людзьмі, якія гатовы ісці да канца за Беларусь. Менавіта за вольную, незалежную, дэмакратычную Беларусь. Мне не важна іх прозвішчы. Гатовыя людзі гэта рабіць. Я буду з імі. Мы мусім быць камандай. І мы ёсць каманда. Так, што яшчэ ў нас пішуць, што рэжым ніколі проста так нічога не робіць, у чым выгада выпускаць Паліну. Ну, мне падаецца, што вы проста адседзелі свой тэрмін і выйшлі на волю выключна па заканчэнні тэрміна, так? Безумоўна. Безумоўна, не тое, што мяне выпусцілі. Мяне пратрымалі практычна 4 гады, гэта 4 тэрміны. Я дапускала, што выпусцілі мяне толькі тэхнічна, гэта тэхнічны выпуск, таму што яны на працягу таго месяца яны не тэхнічна не паспяваюць сфабрыкаваць чарговы раз гэты 411 артыкул, але выпусціўшы мяне на 2 гады пад надзор, гэта так нагляд называемы, забараніўшы мне выязджаць не тое, што за межы Беларусі альбо межы раёна, а нават за межы Берасці, забараніўшы мне выязджаць, сфабрыкаваць зноў 422 артыкул, які аналагічны 411 артыкулу. Ну, для іх гэта была тэхнічная справа пару дзён. То есть я дапускала, што проста гэта тактычны ход, каб мяне зноў кінуцца гэтыя краты, зноў распачаць. Гэта ўсё аднова там да 30-го году. Многія з тых, хто быў затрыманы ў 20-м годзе, і вось там на пачатку 21-го года, выходзячы на волю, кажуць, што яны яшчэ зараджаны тым духам 20-го года. Вось ці ў вас застаўся яшчэ той зарад? Ці вы яшчэ жывеце 20-м годам? Ці часта яго ўзгадвалі? Конечно, я адразу сказала, што на маім календары жнівень 2020 года. Мы не дарабілі нашу справу, і мы абавязаны яе дарабіць. Паліна, ў 23-м годзе вы казалі, што былі на вуліцы ўсяго толькі 8 дзён, а астатні час вас трымалі ў ПКТ і ў ШИЗА. Вось як вы спраўляліся з гэтым, як вы давалі рады вось гэтаму рэжыму інкамунікада і таго, што з вамі атрымалася? Вось як псіхалагічна вы сябе там падтрымлівалі? Это перш за ўсё упэўненасць у сваёй абсалютнай праваце ў дачыненні да тых. Я разумела, што гэта палон, гэта закладніцтва, і тое, што яны робяць з логікі
тэрарыстаў, якія бяруць закладнікі. То бок нічога такого надзвычайнага, дзіўнага для мяне яны не рабілі. Было, канешне, ўсё гэта мярзотна і страшна, але я разумела, што 30 год Беларусь існуе пад уладай псіхапата. І гэта нас шмат больш мярзотна і страшнейшае, чым вось гэтыя камеры ШІЗО, гэтыя камеры ПКТ і ШІЗА. Гэта нашмат больш страшней, гэта унутраная турма, бо знаходзячыся ў камеры ШІЗА, яны трымалі маё цела, але не маглі нічога зрабіць з маёй душою. Яшчэ каментары. Паліначка, дзякую за праўду, працягвайце ваша змаганне, нельга маўчаць. Яшчэ просяць расказаць пра тое, што больш падрабязна, што рабілі карнікі ў вязніцы. Вось мяне, напрыклад, вельмі ўразіла вось гэты ваш аповед пра ШІЗА і пра тое, пра адзенне, так, што вы маглі там знаходзіцца толькі, напрыклад, у нейкай кашулі адной і там у насках, без калгот, без шкарпэтак, у сэнсе і мёрзнуць пры гэтым, гэта проста сапраўдны, няма слоў, калі гэта слухаеш. Адчыняйце Салжаніцына, чытайце усё слова ў слова, што там напісана, усё гэта прайшла я, прайшлі іншыя людзі, і Віка Кульша, і Гнаў Калена, і шмат хто іншых людзей. Нічога новага зноў жа. Усё гэта было ўжо, на жаль, і, канешне, сорам, што мы дапусцілі, каб паўтаралася ўсё гэта ў цэнтры Еўропы, ў сучаснай Беларусі. Паліна, і на завяршэнне, які ў вас самы бліжэйшы план? Магчыма, у вас ёсць прапановы, да вас ёсць прапановы паехаць, напрыклад, там у Еўропу, каб распавесці вось пра тое, што з вамі адбылося, да еўрачыноўнікаў, на нейкія канферэнцыі. Проста каб беларуская тэма, магчыма, дзякуючы вам, у тым ліку стане зноў крыху вышэй на парадку дня. Бліжэйшыя планы, канешне, гэта спачатку паправіць сваё здароўе, проста ачуняць ад усяго гэтага. Так, безумоўна, мы мусім проста біць у званы, крычаць, што адбываецца ў Беларусі, не даваць свету проста, каб гэтая тэма сышла там нейкі другасны трэці план, біць усе званы, грукацца ва ўсе дзверы. Сітуацыя генацыда Беларусі, нельга яе замоўчваць, трэба данасіць. Так, з аднаго боку, так вы можаце, дзякуй Богу, што ў мяне ёсць мажлівасць гэта з першых рук гэта ўсё данесці да людзей. Дзякуй вам вялікі, я не буду больш затрымліваць, адпачывайце. Я нагадаю, што нашай сённяшняй госцяй стала палізняволеная Паліна Шарэнда-Панасюк. Яшчэ раз, Паліна, я вельмі радая вітаць вас на волі ў бяспецы. Дзякуй за эфір. Дзякуй вялікі. Дзякуй. Усяго найлепшага. Усяго найлепшага.